Сівая жанчына стаіць ля крыніцы. Пімен Панчанка. Сівая жанчына стаіць ля крыніцы. Над ёю плывуць сакавіцкія хмары, і глянуць жанчына ў крыніцу баіцца, баіцца пазнаць нечаканую старасць. З вялікай вайны гаспадар яе прыйдзе, з тугою па хаце, па жончынай ласцы, і зморшчыны могуць салдата пакрыўдзіць, кахаюць да старасці толькі ў казцы. І, можа, яе не пазнае сівую, абкрадзеным некім сябе ён палічыць. Ды стукнула сэрца салдаткі, жывуе, каб шчасце вярнулася на папялішчы. Жанчына сабрала апошнія грошы, сем яблынь купіла і сад пасадзіла. Расці, мой зялёны, цвіці, мой харошы, і сад развінуўся вясною на дзіва. І сад развінуўся ліствою багаты, на сажань углыб заплялося карэнне. Вяртайся, мой родны, дадому, да хаты, не попел, а сад цябе дома сустрэне. І здасца табе ў гэтым садзе вясною, што родны куток зноў утульны і светлы, што жончыны косы не сівізною пакрыты, а белым антонаўскім цветам. Шляхі да ісціны. Кандрат Крапіва. Жылі ў суседстве два Іваны. Адзін мудрэц, шукаў ва ўсім пачатак і канец. Другі прастак, жыў проста так. Вось раз ідзе прастак з двара, касцюмчык, гальштук, папяроска. Куды? Пытае цёзка. Ды мне пара. Вунь там у скверыку чакае чарнявая такая. Я бо гляджу, надраіў чуб, жаніцца думаеш, а хоць бы і так. Дык ты ж не знаеш, што такое шлюб. Я па-вучонаму адказваць не бяруся. Як ажанюся, разбяруся. Прастак, дык ён і ёсць прастак. А я хачу спачатку разабрацца. Цяжкая, праўда, праца. Вунь, бачыш, колькі кніг. Усё пра шлюб сабрана ў іх ад самага Адама. Дык вось мая праграма. Пакуль да сутнасці не дабяруся, не ажанюся. Ад першабытнай сям'і пачну. Ну-ну, жадаю поспеху, табе таксама. Пакуль мудрэц, сабраўшы кніжак стог, і дзень, і ноч над імі сох, пакуль дабраўся да матрыархату, прастак прывёў чарняўку ў хату. Яшчэ прайшло мо год ці два, штудзіруе разумнік том за томам, трашчыць аж галава, а ўсё канца няма крыніцам невядомым. Раз глянуўшы на свет, разумны аж дзівіўся. Сынок у дурня нарадзіўся. Ішлі гады сваёй хадою. Пад старасць наш мудрэц, абросшы сівай барадою, знайшоў такі пачатак і канец. Але на сівязну кудзелі нявесты не глядзелі.